Сёння другі дзень датэрміновага галасавання па выбарах дэпутатаў Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь. Нашы корэспандэнты пацікавіліся ходам кампаніі ў сельскай мясцовасці. Аграгарадок Уць тэрытарыяльна хоць і знаходзіцца ў Добрушскім раёне, але адносіцца да Гомельскай сельскай выбарчай акругі нумар 37. У спісе прэтэндэнтаў тут тры чалавекі: кіраўнік прадпрыемства, лідар грамадскай арганізацыі і вадзіцель. Галасаваць на гэтым участку будуць 900 чалавек. За каго яны робяць выбар, не кажа ніхто, але па якіх крытэрыях вяскоўцы не ўтойваюць. Кім работаюць, образаванне, з'яўляецца ён партійны ці беспартійны, Смотришь, в принципе, даже сама фотография человека, может многое сказать. Вот. Внешностью, тоже не имеет значения как-то. Да, человек же, он располагает или нет, смотришь. Если он более приятный, то почему бы и нет. Яшчэ адзін выбарчы ўчастак у Гомельскай сельскай акругі нумар 37 у палацы культуры гарадскога пасёлка Ціраховка. Падчас датэрміновых выбараў тут пастаянна дзяжураць па два члены камісіі. Такой колькасці хапае, каб аператыўна выдаваць бюлетэні выбаршчыкам. У параўнанні з першым днём іх колькасць павялічылася, прычым асноўная частка людзей прыходзіць у свабодны ад работы час. По количеству, если судить, то сегодня до обеда мы сделали уже практически ту цифру, которую сделали вчера за день. В основном народ идет, когда идет на обед, с работы идут, на обед заходят, голосуют. И если с обеда возвращаются уже на работу, тоже заходят это. И после 4 часов, где-то период 5-6, тоже наблюдается активность, когда люди тоже идут с работы уже домой, тоже заходят на участок для того, чтобы проголосовать. Олег Сентюров, Евгения Кухаронок, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель», Добрушский район.